думкой летишь быстрокрылой, ночью и днем на родиму. У памяти сети вабишь той час незабывный, что неколи у нетрах родных лесов разгубился, и клич не докличешь. Что у их тых закликах час уловить немагчыма. Гонишься смертный за страченным часом, пристанешь, не догоняешь, бо что проминуло, не вернешь. Этый песок плывунец высыпается у вечность. Знов ты вернулся у той край, где початок початков сенсу життя и почуття святого родима. Скарбы свои наши люди на золото навод не променяют. Сдавна их житё научило. Наши лясы — это наших доброт и богатья невычерпальный колодеж. Наши лясы — это наша скарбонка и свиран, наша камора живицы и дёгтю, и ягод, мёду и воску, куницы и розной дичины. Власти свой спев об краине, с богатьем свету живельного у ёй.
бо і звер гэты цудам толькі ще у нас захаваўся пад зоркай палярнай.
боская маці, прачыстая дзева Марыя, вартая ты не малітвы раба, а харалу цэлага свету зямнога, людзей і стварэнняў, і велічання, і славы ты варта таксама. Бледны, прыгнечаны ношай грахоў сваіх цяжкіх, вусень-чарвяк падбірае будзённыя словы ў гэта маленне і шчэ спадзяецца, што зможа вымаліць краю тваю абарону, спагаду.